У беларусаў унутры краіны з'явілася пачуццё надзеі. Гэта вынікае з даследавання, якое правёў у Беларусі доктар сацыялагічных навук Андрэй Вардамацкі. Перад Новым годам нашым суайчыннікам прапаноўвалася адказаць на адно пытанне, якія пачуцці выклікаюць у вас думкі пра 2024. Неспакой, няпэўнасць і не ведаю альбо цяжка адказаць. З даследавання вынікае, што ў параўнанні з 2023 годам сярод нашых суайчыннікаў паменшала тых, хто адчувае неспакой і няпэўнасць. І стала болей тых, у каго вырасла пачуццё надзеі. Апошніх цяпер больш амаль на 10%. І ўжо цяпер абмяркуем гэты і іншыя аспекты тэмы з Андрэем Вардамацкім, доктарам сацыялагічных навук беларускай аналітычнай майстэрні, які у студыі Белсат. Вітаю вас. Вітаю вас. Ну што ж, пазітыўныя вынікі даследавання, што пачуццё надзеі вырасла ў беларусаў. З чым гэта можа быць звязана? Ну, гэта можна інтэрпрэтаваць дваякім такім чынам. Першы такі больш негатыўны. І тут можна гаварыць аб тым, што калі вось неяк навокал цябе нешта кепскае, негатыўнае, гэтак далей, але сацыяльная псіхалогія спрацоўвае такім чынам, што людзі гэтаму, так сказаць, супрацьстаўляюць такую надзею. І гэта прызнак такога сацыяльна-псіхалагічнага здароўя нацыі. Так? Это адзін сэнс, такі адзін магчымы сэнс. Другі сэнс, калі вось нешта лепей становіцца, нешта пазітыўней, то людзі гэта імгненна адчуваюць. І вось ідзе такая рэакцыя на, так сказаць, магчымае паляпшэнне, і людзі бачаць гэта вакруг, і гэтыя расткі, калі можа яны не такія ўжо вялікія, но людзі іх бачаць, і тады людзі гавораць, што гэта вось надзея. Ну, трэба разумець, што гэта было такое кола пачуццяў, сярод якіх людзі рабілі свой выбар. Так? Вось. Ну, ёсць і другія адчування, і людзі гаварылі і пра страх, і пра гнеў. Вось. Ну, вось сярод таго кола, які прыведзены быў вамі, і вось вы паказвалі гэта на экране, тут дамінантай была надзея. Як цяпер як працуе метадалогія, дзе вы праводзілі вашае даследаванне, і ці магчыма іх цяпер рабіць у Беларусі? Ну, гэта такое галоўнае пытанне, самае высокачастотнае, якое ўзнікае кожны раз на любой імпрэзе, канферэнцыі, семінарыі сацыялагічным і гэтак далей. Я так нават думаў, што трэба завесці мне такі магнітафон з гузікам. Нажимаеш і націскаеш, і адказ ідзе. Насамрэч праблема ёсць, і яна палягае на тым, што людзі, як бы так делікатней выразіцца, саромеюцца адказваць шчыра на некаторыя пытанні. Ось. Але праблема і мае сваё вырашэнне. Значыць, саромеюцца. Ну, гаворка... Саромеюцца ці баяцца? Прабачце. Я дыпламатычна пытаюсь гаварыць аб гэтым. Насамрэч, гэта працуе так званы эфект сацыяльнай пажаданасці. Вось, калі людзі лічаць, што трэба адказваць такім образам, як ад них ажыдаецца, так, як правільна ў дадзены момант, у дадзенай гістарычнай сітуацыі, у дадзенай краіне. Вось. Але вырашэнне тут такое, значыць, ёсць. І яно палягае на тым, што ёсць два кола, два рода пытань, сензітыўныя, так званыя, і несензітыўныя. Сензітыўныя пытанні – гэта пытанні, якія звязаны з тэматыкай рэйтынгаў. За каго вы галасавалі? За Іванова ці Сідарова, так? Вось. Ну і некаторыя фаміліі людзі не гавораць. Значыць, гэта ёсць, і ёсць спецыяльныя тэхналогіі інтэрпрэтацыі гэтага, то есть гэта тэхналагічна, метадалагічна вырашальна. Вось. А з іншага боку яшчэ ёсць такі вельмі важны паказчык response rate, так? Узровень адказаў людзей на пытанні сацыялагічныя. Ну і тот узровень адказаў,
який ми маємо зараз в Білорусі, он прикладно такий самий, як в Злучених Штатах, Германії, Франції і так далі. Так що в сенсі response rate так само ситуація нормальна. То бок мы можам давяраць пытанням у Беларусі, але гэта залежыць ад тэмы. Так, гэта залежыць ад тэмы, узроўню сензітыўнасці ці несензітыўнасці пытання. І калі ён сензітыўнае гэтае пытанне, напрыклад, рэйтынгавага тыпу пытання, то тут спецыяльныя інтэрпрэтацыі патрэбныя. Там нейкія адсоткі ці дабаўляюцца, ці аднімаюцца. Якія праблемы можна цяпер даследаваць у Беларусі і ці можна даследаваць уласна палітычныя праблемы і пытанні? Ну, ёсць такое стандартнае пытанне, якое рэгулярна задаецца. Мы таксама яго задаем на кожным навагоднім апытанні уже амаль што 30 гадоў. І гэта агульнанацыянальнае рэпрэзентатыўнае апытанне з 1000 рэспандэнтаў. Якія праблемы, на ваш погляд, стаяць зараз перад краінай? Вось. Ну і людзі гавораць. Ну і гэта суб'ектыўнае адчуванне людзей. Гэта не азначае, што яно так насамрэч ёсць. Гаворка ідзе пра тое, як людзі суб'ектыўна адчуваюць. І вось в топе две верхнія пазіцыі ў іерархіі займаюць такія праблемы, што эканамічныя, што натуральна, так, там падвышэнне цэнаў і гэтак далей. Вось. А другое, што звязана і што з'явілася зараз, і гэта таксама натуральна, гэта рызыка вовлечення краіны ў вайну в Украіне. Вось. І гэта такі біпуль, діпуль, вось, які разам у топе ідзе па ўсей іерархіі праблемаў. Гэтая эканамічная частка, вось, калі раней была шмат гадоў запар, і кожны раз гэтак было, эканамічныя сильна, моцна атрываліся, так, у іерархіі, у адсотках, то зараз яны менш атрываюцца і ідуць разам з той праблемай, якую, значит, я уже абазначыў, рызыка вовлечення краіны непасрэдна ў вайну ў Украіне. Вось калі мы кажам пра стаўленне беларусаў да вайны, што паказваюць звесткі, дадзеныя рэспандэнтаў у Беларусі і за яе межамі, калі робіцца такое параўнанне? Ну, вы закранули такую цікавую вялікую праблему і такую сферу пытання, тэмат, які выходзіць далёка за прыдзелы той тэматыкі, якую вы абазначылі. Гэта тычыцца не толькі вайны. Гаворка ідзе аб тым, што фармулююцца два інфармацыйных кокана, значит, у беларусаў. Адзін кокон – гэта беларусы, якія ўнутры Беларусі знаходзяцца, і другі, іншы – гэта тыя, якія ў дыяспары знаходзяцца. І гаворка ідзе о разнастайнай інтэрпрэтацыі, значит, адних і тых жа з'яваў. На прыкладзе вайны можна гаварыць о такіх двух падыходах. Нет вайне, вось гэта, так сказать, no war. Гэта тычыцца дыяспары. І калі так абвастрона сфармуляваць, гэта няма вайны. Гэта ўнутры. Чаму няма? Ну, таму, што яна так абвострана не ўспрымаецца, менш інфармацыі паступае з нагоды той медыйнай сітуацыі, якая ёсць снутры і снаружы. Ну, тут, калі гаварыць пра гэтыя коконы, я ўспамінаю, была такая, в старых подручниках была такая формулёўка, что такое советская влада. Так? Советская власть – это есть в той старой формулёвке электрификация всей страны и всеобщая грамотность. Всеобщая грамотность и электрификация всей страны. Зараз мы можем говорить, калі говорить в этом ключе, всеобщая фейкизация
и полная коконизация значит, страны в ментальным, наприклад, сенсі. Але гаворка ідзе аб тым, што гэта два розных кокона, якія часта взаимонепераходимы паміж сабой. Ну і праблема тут палягае на тым, каб гэта не стала таким ментальна расколотай нацыянальнай ідэнтычнасцю. Ці сапраўды адбываецца гэтая аддаленасць, або мы можам казаць пра тое, што, што вы адзначалі раней, беларусы баяцца выказвацца шчыра пра пэўныя тэмы? Я разумею. Значит, там два працэсы ідуць такіх ментальных, псіхалагічных, когнітыўна-псіхалагічных у галаве чалавека, які в адным кокане і ў другім. Калі браць унутрыні кокон, то тут ідзе працэс такой барацьбы з самацэнзурай. То есть, ці магу я так памысліць, ці магу я зрабіць такую, значит, выснову, ці правільна так вось успрымаць і гэтак далей. І чалавек прарываецца, праходзіць праз тыя самаагранічэнні, якія фармуюцца паступова. Вось. А калі чалавек знаходіцца ў іншым кокане, то он праходзіць праз розныя інтэрпрэтацыі, розныя пункты гледжання адносна адной і той же з'явы. Да? Так? Разныя такія розныя два працэсы ідуць. Ну і гаворка ідзе аб тым, каб гэта не былі, не сталі коконы забетонированные. Яны не былі забетонаванымі. Ну, ведаеце, значит, в сённяшнім свеце есть досыць тэхналогій інфармацыйных, значит, якія дазваляюць чалавеку, ну, можа, пры некаторых высілках выхадзіць на розныя погляды, на розныя інтэрпрэтацыі адной і той же з'явы і мець такую шырокую полікарціну света. Дзякую за гэтую размову. Андрэй Вардамацкі, доктар сацыялагічных навук з беларускай аналітычнай майстэрні, быў госцем студыі Белсат.